Маті Божою ти почуй, я є голос кличе нас, хай син серці перемінить наші у гетий час. Зробіть, що вам каже син, у вас обте віручин. Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. Зробіть, що вам каже син, у вас обте віручин. Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. В серці людям мучить боль і шукають, де єсть Бог. Бетлеємською ноч маті повторить. Зробіть, що вам каже син, у вас обте віручин. Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Брати і сестри, ми сьогодні розпочинаємо четверту Великодну неділю. Неділя, яка сьогодні у літургії Божого Слова, особливо у Євангелії, будемо чути слово Пана Єсуса, що Він з'являється пастиром, а ягонні овечки слухають ягонний голос. Поспробуємо сьогодні так само порозважати на тематику цього Євангелія, що означає чути голос Ісуса Христа і що значить то, що Він з'являється пастиром. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Станіслава Качан у 5-ю гадавіну пасля дыйсця да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму. Вам, браты і сёстры, зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну, Усіх анёлаў і святых і вас, вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный,
які береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, приведи нас до удел радости небесной, как мы, як покорная пасва, дошли до Твоего володарства, куды раней пришел наш пераможный пастыр, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Амен. Читання книги «Дзеяў апостолаў». У тыя дні Павел і Барнаба прайшлі праз Пергай і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую, увайшлі ў дзень суботні ў сінагогу і селі. Калі сабраныя разышліся, многія юдэі і пабожныя празеліты пайшлі следам за Паўлам і Барнабам, якія ў размове пераконвалі іх заставацца ў ласцы Божай. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі убачылі такі натоўп, напоўніліся зайздрасцю, пярэчылі таму, што казаў Павел, і блюзнерылі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе нявартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан. Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленым аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана, і ўсе прызначаныя да жыцця вечнага паверылі, і слова Пана пашырылася па ўсей краіне. Але юдэі падбухторылі пабожных і ўплывовых жанчын і першых у горадзе людзей і распачалі выганенне на Паўла і Барнабу і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх пыл з ног і пайшлі ў Іконію, а вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Усклікай Пану вся земля, з радасцю служыце Пану. Станьте перед Яго обличчям з радосным спевом. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Ведайте, что Пан ёсць Богом, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Бо Пан ёсць добры, навеки милосердность Яго, а Яго верность з поколення ў поколение. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Читання книги Апокаліпсис святого Яна. Я, Ян, убачив великий натовп, якого ніхто не мог полічити, з усіх народів,
плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і агнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І сказаў мне адзін са старцаў: гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві ягняці. Таму яны перад тронам Бога і служаць яму ўдзень і ўначы ў святыні. І той, хто сядзіць на троне, раскіне над імі свой шацёр. Яны ўжо не будуць ні галадаць, ні прагнуць, і не будуць паліць іх сонца і ніякая спёка, бо ягнё, якое пасярод трона, будзе пасвіць іх і вадзіць да крыніц жывой вады, і вытрэ Бог кожную слязу з іхніх вачэй. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрий пастир, каже Пан, і ведаю овечок моїх, а мої ведають мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus сказал: «Овечки мои слухают голосу моего, и я ведаю их, и яны идут за мною. И я даю им вечное життя навеки, и яны не загинуть николи, и никто не вырве их з рук моих. А Отец мой, який дал мне их, больше за усіх, и никто не может вырвать их з руки Отца моего. Я и Отец одно». Это слово Пана. Паважаныя браты і сёстры, каротенькі фрагмент сённяшняга Евангелия вельмі вымоўны. Пастараемся трошачкі паразважаць, што Езус хоча нам сказаць. Перш за ўсё мы сёння чуем аб тым, што Езус сцвярджае, што Ён з'яўляецца пастар і Ён мае свае авечкі. Але гэтыя авечкі, яны слухаюць голаса свайго пастара, слухаюць голаса Пана Езуса. Я іх ведаю, і яны ідуць за мною. І насамрэч, калі, можа, хто меў дачыненне з авечкамі, можа, хто гадаваў гэтыя авечкі, ці, можа, бацькі, у кого гадуюць, то мы ведаем, што гэтыя жывёлы, яны вельмі цікавыя. Перш за ўсё, авечкі насамрэч, як маюць прызвычаенне да свайго пастара, да свайго гаспадара, то ідуць толькі за ягоным голасам. У інтэрнэце ёсць шмат такіх прыгожых відэа, дзе прыязджаюць нейкія людзі да стада авечага і клічуць іх, але яны не рэагуюць. Але потым выходзіць з машыны, напрыклад, гаспадар, пастар, і кліча іх, і яны на яго голас адразу рэагуюць, збягаюцца навакол яго, бо ведаюць ягоны голас. Такія авечкі. Праўдападобна кажуць, што авечка нават можа плакаць, калі церпіць нейкі боль, калі, напрыклад, пастар яе будзе біць, ці там, праўда, нейкую агрэсію выказваць адносна гэтай жывёлы. І, напэўна, пан Езус, калі казаў гэтае слова для слухачоў, то вось гэта яны ўсё дакладна ведалі, бо у Ізраілі авечак гадавалі, і гэта было распаўсюджана, гэта была адна з самых хіба велізарных гадоўляў жывёлаў, менавіта авечкі. І таму, калі Езус сказаў, што яны слухаюць яго, што ведаюць яго голас, то гэтыя людзі дакладна разумелі, аб чым ідзе мова. Сёння для нас гэта можа менш зразумела, але так вось менавіта з гэтымі жывёлкамі у рэчаіснасці ёсць. Яны не падыдуць да чужога чалавека, не падыдуць да таго, хто не з'яўляецца іх пастарам, хто імі не апекуецца, хто не ведае іх. І Езус, калі нам кажа аб тым, што авечкі ягоныя слухаюць голаса яго, то мы разумеем, што коль мы з'яўляемся ж гэтымі авечкамі у стадзе Божым, у ягоным статку, то мы слухаем тады, калі ведаем голас свайго пастара.
І тут паўстае наша сённяшняя праблематыка у тым, ці мы ведаем голас пана Езуса. Не ідзе мова, конечно, фізычна Бог да нас не прамаўляе, бо ён не з'яўляецца чалавекам. Мы, людзі, між сабой маем магчымасць камунікацыі праз голас і ведаем, як гэта адбываецца, ёсць галасавыя струны, ёсць нашы вушы, адзін выдае гук, вушы ўспрымаюць, мозг аналізуе, ўсё дакладна ведаем, як гэта адбываецца. І такім чынам, дзякуючы гэтаму, можам камунікавацца, можам даносіць свае думкі, свае перажыванні, пытанні, мець гэтую сувязь адзін з адным, бо так нас стварыў Бог, так яно ёсць. Але адносіны з Богам, яны не з'яўляюцца адносінамі так выключна зямнымі. І камунікацыя з Богам, яны з'яўляецца камунікацыяй зямной. Канешне, калі Езус прыйшоў у гэты свет, уцелавіўся, то сваімі апосталамі ён камунікаваўся таксама праз мову чалавечую. Але гэтага было недастаткова. Бо апосталы, якія пайшлі за голасам пана Езуса, мы кажам гэта сёння за голасам паклікання, пашоўшы за ім, яны слухалі пана Езуса, але так насамрэч, каб быць упэўненымі альбо пераканацца ў тым, кім насамрэч ёсць пан Езус, трэба было часу і больш глыбокага кантакту. Недастаткова быў толькі кантакт вібральны, праўда, аўдыёвізуальны, як мы бы сёння таксама казалі. Ён недастатковы. Што ж таго, шмат людзей прыходзіла да Езуса, не ўсе былі перакананы ў ім. Шмат людзей прыходзілі і здзіўляліся, і нават, памятаеце, пан Езус будзе сваіх вучняў пытацца, за каго людзі лічаць яго, і пералічвалі. Хто-то лічыў яго за Яна Хрысціцеля Уваскрослага, хто-то лічыў яго за Єремію, хто-то за Ілію прарокаў, бо бачылі, што ён робіць, чулі, што ён кажа, але не шмат хто мог так сказаць, гэта насамрэч Бог. Ён уцелавіўся. Ён, праўда, сярод нас. Бо каб гэта перажыць, пачуць, то трэба было менавіта навучыцца слухаць вушамі духоўнымі. І сёння, калі мы гэтага не навучымся, альбо калі гэтага не ўмеем рабіць, то, на жаль, мы сёння пазбаўлены магчымасці пазнаць голас Езуса. А што за гэтым ідзе? Мы тады не ведаем, за чым голасам ходзім. І, на жаль, вельмі часта выходзіць так, што мы ходзім за голасам не Бога. На жаль, мы сёння шмат ходзім за голасам злога духа. Пан Езус сам скажа, што нават сатана можа прыходзіць у выглядзе анёла свету. А голас падманшчыка, ён вельмі прыгожа сфабрыкаваны. Бо злы дух, ён з'яўляецца такім парадзістам Бога. Ён хацеў бы рабіць так, як Бог, але не мае такой моцы, не мае такой магчымасці. Ён толькі робіць, каб было падобнае, каб гэта так фальшывка, бо як мы часамі, праўда, чуем пра нейкую фальшывыя паперы ці грошы, то яна робіцца максімальна, магчыма, падобнай да арыгіналу. Інакш можна хутка згубіць свабоду, волю, таму што если ты фальшываманетчык, то твае фальшывыя грошы, як хутка спазнаюць, што яны фальшывыя, то скончыцца ўся гэта эпапея. Таму робяць, каб было найбольш падобна, але ніколі не будзе арыгіналам. Яна так чи інакш будзе выяўлена, будуць розныя моманты, якія не будуць такія, як у арыгінале, але можа быць вельмі высокай якасці. Таксама злы дух, ён прагне, каб ягоны голас быў як наймага бліжэй падобны да голаса нашага добрага пастыра. І яшчэ раз паўтаруся, калі мы не знаем голаса Езуса, мы вельмі часта і ахвотна ідзем за голасам фальшывым. За голасам фальшывым, калі ідзем, то мы тады ідзем па той праграме нашага жыцця, які складае нам злы дух. Ён прапануе нам тады нашу будучыню. І, канешне, праз нейкі час мы вельмі часта аказваемся ў гэтакіх жыццёвых сітуацыях кепскіх, трагічных, цяжкіх,
можа потым нават у пэўным сэнсе трошкі наракаем на Бога, бо пані Божа, чаму? Я ж нібы заўсёды хацеў быць чалавекам добрым, прагнуў, намагаўся выконваць твою волю, але чаму так кепска сёння ў мяне ў жыцці? Чаму рушыцца сям'я, чаму няма нармальных взаимаадносінаў з другімі людзьмі? Чаму мне самім сабою цяжка? Чаму дзеці, з дзецьмі згубіўся мой кантакт? Ці ж гэта не наша штодзённасць? І заўсёды паўстае пытанне, то добра, то што кепскага ты рабіў у жыцці? І большасць скажа, Боже, ну нічога кепскага, ну грэшны як усе, ну да дзе-то там што-то сказаў, дзе-то што-то, можа, кепскае зрабіў, ну але я ж заўсёды вось і ў касцеле, і прыйду, і паспавядаюся, і памалюся, але чаму так кепска ў жыцці? Чаму Бог не выслухоўвае мае малітвы? Чаму мне не благаслаўляе? Браты і сёстры, вельмі часта трэба тады зрабіць такую пэўную дыягностыку, а які голас мы слухаем? Чый гэта голас? Гэта дыягностика, яна, с одной стороны, легкая, бо по плёнах пазнаем, за чым пашлі, што лічылі добром, што для нас прамовіла, за чым мы, праўда, чаму аддаліся, у якім напрамку мы захацелі скіраваць свае крокі. І калі праз нейкі час мы бачым, што ў разбітага карыта, то гэта ўжо тады нейкая першая такая практыка, першая шышка духоўная на галаве, якая дазваляе нам трошачкі зразумець, што не кожны голас, які нам здаецца добры, які нам прапануе штосьці вельмі прыгожае і файнае, з'яўляецца голасам Божым. Бо голас Бога вельмі часта заклікае нас да таго шляху, які нам па-людску не заўсёды будзе падабацца. Мы хочам, каб гэта было ўсё прыгожа з фанфарамі, каб была выселена чырвоная дорожка, каб ўсё было прыгожа, сонечна, а Бог часамі кажа, ну, трэба прайсці трошкі іншым шляхам. Ён цяжкі, можа, дзесьці будзе цярпенне, можа, дзесьці трэба будзе насамрэч папрацаваць над сабою, можа, пазбыцца нейкіх кепскіх рысаў характару. І тады, вось менавіта крочачы за гэтым, бачым прыгожыя наступствы, прыгожыя плёны. За чым голасам мы ідзем? Ведаеце, я калі разважаю гэта Евангелія, асабліва Евангеліі, звязаныя з добрым пастырам, што пан Езус кажа, што мае авечкі ведаюць мой голас, за чужым не пойдуць, пойдуць толькі за голасам свайго пастара, то мне прыпамінаецца, напэўна, з дзяцінства мы добра ведаем, сёння, можа, дзеці ўжо гэтых мульцікаў не глядзяць, але прыпамінаецца ты мультфільм пра волка і 7 козлят. Памятаеце, да? Што было 7 козлят, был мама козачка і волк. І калі мама, куды яна там шла на працу, казала сваім козляняткам, што не адчыняйце нікому дзверы. Мамы-то сёння вам дзеці тоже, наверное, кажуць, што не адчыняйце нікому дзверы, хто будзе стучаць чи званіць. І быў такі пароль, што дзеткі, калі прыйду, скажу: «Козлятушкі, ребятушкі, ваша мать прыйшла, малачко прынесла». І тады яны пачуюць гэты голас, адчыняюць дзверы, і мама радасна ўваходзіць да сваіх дзетак. І волк гэта слышаў, серы. Слышаў гэты пароль, і як мама козачка пашла на працу, прыходзя волк і грубым голасам: «Козлятушкі, ребятушкі». А што козляткі кажуць? «Ты не мама наша, ты серы волк, і не адчынім мы табе дзверы». І памятаеце, дарослыя, куды волк пабежаў? Пабежаў да каваля. І што-то он ему там рабіў, до сих пор не ведаю што. Але з каждым разам, было некаторых пробаў шмат, з каждым разам голас гэтага волка быў падобны да голаса вось менавіта гэтай мамы козачкі. Больш высокі, больш прыгожы. І аднойчы вот такі волк з тоненькім галаском прыходзіць, стучыць у дзверы дадому гэтых козлянятаў. І такім галаском, як мамы, кажа: «Козлятушкі, ребятушкі». Адчыняюць яны дзверы, і волк іх з'еў. Ну, такая казка, хіба так скончвалася, і ўжо не памятаю, але хіба ён іх з'еў. Але так ці інакш, вельмі прыгожа яна падходзіць, каб зразумець вось гэтую духоўную рэчаіснасць, што злы дух ён будзе прагнуць
падпарадкаваць нас праз маніпуляцыі, праз тое, што ён будзе хацець пераканаць нас, што мы з'яўляемся, што ён з'яўляецца менавітым Богам, што ён прапануе нам рабіць, ісці за чымсьці чи за кімсьці, бо там будзе шчасце, там будзе вось менавіта нейкае дабро ў будучым. І цяпер, канешне, пытанне, ну то ж, што ж нам рабіць? Як выходзіць, если я гэтага голаса не ведаю, голаса свайго пастара? І, можна сказаць, пытанне, то мы знаходзімся ў вельмі небяспечным стане, бо як распазнаць з тых, можа, сотні, тысячы галасоў адзіны сапраўдны голас? Адкуль я буду ведаць, што цяпер, калі прыходзіць да мяне Бог, у маё жыццё прапануе мне што-то, што гэта голас не злога духа? А браты і сёстры, менавіта, як на пачатку казаў, слухаць Бога гэта не з'яўляецца рэчаіснасцю нашай зямной матэрыяльнай, але толькі гэта якасць наша духоўная. Мы павінныя таксама развіваць наш слых духоўны. Бо як хто мае музычныя здольнасці, то часамі бывае так, што чалавек адразу і спявае прыгожа, і ўсё чуе і ведае, але вельмі часта трэба папрацаваць. Папрацаваць з нейкім там вакалістам, чи там з нейкім педагогам па вакалу, каб трошачкі пачуць, можа, нейкія іншыя моманты, як гэтыя розныя конкурсы музычныя, як гэтыя суддзі сядзяць там, то як яны там патрафяць зразумець, дзе там якая нота, якія там пераходы. Як для мяне, то гэта ўвогуле цёмны лес, але ёсць людзі, якія маюць такую здольнасць, але яны напрацаваліся. Яны разумеюць, ведаюць, дзе якая нота, дзе там якія, праўда, яшчэ іншыя музычныя прыгожасці. Але духоўным таксама нашым слых духоўны ён патрабуе нашай працы, нашага прагнення слухаць. Ёсць такі парадыст, дакладна ведаем, Максім Галкін, праўда. Ён прыгожа парадзіруе. Часамі, як так бывае, дзе вось у радыё едзеш і ёсць некая пародія, то так на пачатку а потым глядзіш юмар FM, ясна, да? То ўжо хто-то з парадзістаў прыгожа спарадзіраваў некага папулярнага вядомага чалавека, чи гэта таксама якогось там цэлебрыта музычнага ці палітыка, і разумею, што вельмі падобна, але не з'яўляецца ідэнтычным. Падобна не значыць тое самае. І таксама у духоўным жыцці. І каб мы добра маглі разумець, ведаць, чый голас да нас прамаўляе, бо голас Бога, ён вельмі ціхі. Чаму ціхі? Бо ён не хоча парушыць мае свабоды. Першае такое, можа, правіла духоўнага жыцця, што если што-то ў маім жыцці так нахабіста, нахальна кліча зрабіць, пайсці, увайсці ў нейкую справу, нейкую авантуру, і гэта так настойліва, то вельмі часта трэба паразважаць, ці не з'яўляецца гэта голас злога духа. Бо хто жа патрафіць увайсці, калі ёсць, напэўна, вялікая небяспека для душы гэтага чалавека, увайсці з моцай у жыццё, прамовіць моцна, але у большасці, у нармальным, звычайным рытме нашага духоўнага станаўлення гэта адбываецца вельмі спакойна. Гэта першы такі момант. Ці тое, за чым я іду, не было чымсьці такім вельмі такім змушальным адносна да мяне. Гэтая прапанова, гэтая ідэя, гэта думка натарчывая, якая прыходзіла, і я паддаўся, бо нібы на першы погляд яна не з'яўляецца кепскай, нібы прапановы і перспектывы вельмі прыгожыя. Але потым яны нас адводзяць ад Бога, адводзяць ад крыніцы жыцця, ад мэты, і мы застаемся ў разбітага карыта. І, канешне, пазнанне голаса Бога, яно не можна учыніць без чытання Святога Пісання. Там, дзе Бог сам прамаўляе да нас. Чытаючы Святое Пісанне, мы вучымся характару Бога. Бо Бог як асоба мае свой характар. Прычым мы ведаем характар Бога. Ён мае свой характар. Можам сказаць, нават сабе уявіць аб тым, што розны мае характар Бог Айцец, Сын Божы, Дух Святы. Хоць адзіны Бог і прамаўляюць усе разам, так мы сёння чуем у Евангелі, што Езус кажа, я і Айцец адно,
Але Езус таксама, як сапраўдны чалавек, быў таксама чалавекам, які меў свой характар. Як прамаўляў, як рабіў, як падыходзіў да тых ці іншых справаў. Як мы гэта даведаемся, калі гэта не будзем нават чытаць пра гэта? І вось калі мы добра, дакладна ведаем характар Бога са Святога Пісання, а стары запавет – гэта характар Бога Айца, новы запавет – гэта характар Сына Божага, дзеі апосталаў і пасланне святых апосталаў – гэта дзейнасць Святога Духа. І калі мы дакладна гэта ведаем, то нават тады, калі Бог прыходзіць да мяне ў маё жыццё, то мы распазнаем яго па яго характару, па яго дзейнасці. Не маючы Святога Пісання, не разважаючы, мы не навучымся ніколі слухаць добрага пастара. Другім момантам, калі мы распазнаем голас Бога, гэта, конечно, наша прыватная малітва. Если у нас бракуе гэтай малітвы, то як мы можам дакладна ведаць каго-то, з кім не размаўляем? Нонсенс. Як няма малітвы, то нема ведаў. Як няма размовы, няма сустрэчы прыватнай, то няма ввогуле кантакту. І трэцяе, гэта, конечно, мы разумеем сакраменты. Сакраменты, якія нас узмацняюць, споведь, святая камунія, Еўхарыстыя, святая камунія, Еўхарыстыя. Чаму? Таму, што мы сустракаемся з жывым Езусам у яго міласэрнасці і ў ягонай моцы, якога мы павінны нібыто запрасіць, калі прымаем святую камунію ў сваё жыццё. І праз гэты гест дазваляем яму дзейнічаць праз мяне. Разумееце, чым ёсць Еўхарыстыя? Гэта дазвол дзейнічаць Богу праз мяне. Той, хто цураецца святой камуніі, той, хто нейкі там жыве нейкімі незразумелымі стандартамі, шмат такіх людзей ёсць, што і да споведзі не ідзе, і да камуніі не прыступае. І, на жаль, так часамі бываюць людзі, которые не могуць. Ёсць такія сітуацыі, абставіны, але ў большасці вельмі часта дзіўны падыход. Прыходзім на святую імшу, бываем, сядзім, спяваем, да камуні не ідзем, бо сабе там што-то маем нейкую свой падыход. І пазбаўляем сябе моцы Божай. А з другой стороны, пазбаўляем Бога дзейнічаць праз мяне самога. Як тады я буду пазнаваць Бога? Толькі магу пазнаць Бога, які дзейнічае ва мне, які мяне заахвочвае зрабіць той учынак, сказаць тое слова, пайсці за тым ці не за іншым. Паглядзіце, насколькі Бог праз гэтай простыя, звычайныя справы, якія нам даў, сваё слова, сакраменты, магчымасць з ім размаўляць у малітве, насколькі ён даецца пазнавацца, насколькі праз гэта мы потым, праз нейкі час, ужо ніколі так насамрэч не паблытаем голаса добрага пастара, з якой бы гэта не было падробкай, з якой гэта не было пародіяй. А гэта значыць, што мы робім сваё жыццё якаснее, больш шчаслівым робім сваё жыццё і даем шанец людзям, за якіх мы нясем адказнасць, на нашых дзяцей таксама быць шчаслівымі. Я не разумею, как мы любім сваіх дзяцей, але не прыкладаем высілку, каб яны пазналі Бога. Сёння было прыгожа, 180 з чым-то дзяцей да першай камуніі прыступіла, але ці яны ўсе 180 так насамрэч пазналі голас пастара? Окажется, бо паглядзім праз месяц, сколько з тых 180 прыйдзе да святой камуніі, чи да споведзі. І ў гэтым ёсць трагізм. І мы кажам, мы любім дзяцей, сваіх унукаў любім, але так насамрэч, мы ўжо разважалі з вами пра любоў, хіба ў мінулым тыдні, хто быў у касцёле, то ведае, таксама на вячэрнай святой імшы, то гэта любоў тада нейкая такая дзіўная. Любіць гэта не значыць купіць гаджет, адзець, абуць і все захцянкі выканаць, праўда, ўсё, што дзіцё не захоча. Гэта не ёсць любоў. Гэта ёсць адкупіцца ад дзіцяці. Ці, можа, так па-чалавечы, прынесці нейкую радасць, але вельмі часта гэтыя рэчы потым перашкаджаюць і шкодзяць, нават з'яўляюцца шкадлівымі, бо адбіваюць ад навукі, нават часамі пагаршаюць здароўе, ці ввогуле нейкім чынам адводзяць ад нармальнасці. Вось то, што мы сёння так лічым добрымі падарункамі і прыгожымі нейкімі рэчамі. Але гэта ці любоў тады? Если я не ведаю, што для майго дзіцяці цяпер патрэбна, то як можна сказаць, што я это дзіця люблю? Патрэбна сёння, каб мы
паказалі Божую любоў, каб таксама гэта дзіця праз мае вусны пачула голас пастара, праз вусны таты і мамы, праз вусны, можа, часамі браты і сястры, бабулі і дзядулі, нас, парафіянаў. Гэта ёсць любоў для іх. А потым яны зробяць добрыя выбары самыя будуць са сваім добрым пастарам размаўляць, распазнаваць. А што ж мы, праўда, усё дадзім матэрыяльнае і будзем жадаць на кожных праздніках, днях народжаннях шчасця, быць добрым, паслухмянным, добра вучыцца, але ўсё робім наадварот, каб гэтага не было. Ну так гэта выходзіць нейкая, як это кажуць, шизофрэнія духоўная. Жадаем аднаго, а тут жа робім усё наадварот, каб так не было. Таму стараемся ўсё-такі сёння прыслухацца да голаса Божага, які, напэўна, шмат што для нас сёння хоча сказаць. Ён заўсёды да нас прамаўляе, але патрабуе таксама нашага заангажавання, нашага прагнення гэта паслухаць. А сродкі, якія да гэтага вядуць, уже сёння вы дакладна ведаеце. Амен. Вызнаем нашу веру адзінага Бога, Стварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла, у пакорнай даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрэслага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрэслага Пана. Цябе просім. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстос кліча пайсці за ім, каб даверыліся свайму Пану і Збавіцелю. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за хворых і самотных людзей, каб не гублялі яны веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асаблівым чынам за Станіславу Качан у 5-ю гадавіну, каб знайшлася ў доме любячага Айца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы падчас гэтых велікодных дзён здолелі заўважаць у нашым жыцці прысутнасць уваскрэслага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёю Твайго Сына, каб усе маглі радавацца хвале з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Амен. Воскрес Пан, воскрес Пан, воскрес Ён праўдзіва. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
воскликнем Богу, скале нашего збавлення. Станем з подякою перед обличчям Ягоним, у песнях ускликнем Яму. Воскрес Пан, воскрес Пан, воскрес и Он правдиво. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, учини, каб ми заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Нехай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хворы анёл разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апостолу Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение
и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Станіславе, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazusie wieki wieczny ja. Amen. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпущаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усяго złога, daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomaży nam u miłosierności Twojej, kab my byli zawsiody wolni od grzechu i zachowani od usielakego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darić Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczny ja. Amen. Supokoj Pana niechaj zawsiody będzie z wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony i poklikany na wieczeru Jegonную.
под видом хлеба, скрыты для мяне. Табе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Табе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почути помыляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Мой Господь пастир добрый, мне всего доволи, на нивах зеленых посвятен, до водах свежих мяне водить. На нивах зеленых посвятен, до водах свежих мяне водить. Мой Господь пастыр добрый, мне всего доволи, на нивах зеленых посвятен, до водах свежих мяне водить. На нивах зеленых посвятен, до водах свежих мяне водить. Молимся. Боже добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил каштовною кровью Твоего Сына, які живе и володарить на веки вечные. Amen. Спочатку паслухаем паведамленне біскупа Гродзенскага Владзіміра Гуляя ў сувязі з абраннем папы Льва XIV. Шановныя браты ў Христовым святарстве, паважаныя асобы кансакраванага жыцця, умілаваныя ў Христе пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Вечарам чацвярга 8 мая мы сталі сведкамі гістарычнай падзеі. З балкона базылікі святога Пятра ў Ватыкане прагучалі словы традыцыйнай формулы, якія паведамілі вечнаму гораду і свету радасную навіну. Хабемус папам. У нас ёсць папа. Такім чынам у гісторыі паўсюднага касцёла распачаўся чарговы раздзел, які будзе рэалізоўвацца пад кіраўніцтвам новаабранага біскупа Рыма папы Льва XIV. Пасаду наступніка святого апостола Пятра заняў 69-гадовы кардынал Роберт Фрэнсіс Прэвост, які паходзіць са Злучаных Штатаў Амерыкі. Новаабраны біскуп Рыма нарадзіўся ў Чыкага, з'яўляецца монахам-аўгустынцам. Шмат гадоў працаваў як святар на місіянерскіх пляцоўках у Перу, на розных адказных пасадах. Быў між іншым фарматарам і выкладчыкам у семінарыі, дырэктарам па справах пакліканняў,
адміністратарам парафіі і судовым вікарыем. Вярнуўшыся ў Злучаныя Штаты, быў абраны правінцыялам ордэну святога Аўгустына, а потым генеральным прыёрам. Святы Отец Францішак прызначыў яго адміністратарам дыяцэзіі і дыяцэзіяльным біскупам Перу. У 2023 годзе папа прызначыў яго прэфектам Ватыканскай дыкастэрыі па справах біскупаў, узвысіўшы да годнасці спачатку арцыбіскупа, а потым кардынала. Таксама кардынал-прывост быў членам іншых важных ватыканскіх дыкастэрый, удзельнічаў у некалькіх папскіх пілігрымках і абрадах сіноду біскупаў, прысвечанага сінадальнасці. Вельмі красамоўны той факт, што ўпершыню ў гісторыі на Пятровую сталіцу пакліканы папа, які паходзіць з Паўночнай Амерыкі. Гэта яскравы знак паўсюднасці касцёла. Адначасова новаабраны папа мае вельмі багаты і разнастайны пастырскі досвед. Як місіянер, а потым біскуп, служыў у Перу. Ён дасканала азнаёміўся з сітуацыяй касцёла на перыферыях. Касцёла, які з'яўляецца вельмі жывым і дынамічным, а адначасова змагаецца з многімі грамадскімі праблемамі і цывілізацыйнымі выклікамі. Як шматгадовы блізкі і давераны супрацоўнік папы Францішка на розных высокіх пасадах у апостальскай сталіцы, ён мае глыбокае і ўсебаковае разуменне сітуацыі паўсюднага касцёла, усведамляе разнастайнасць і складанасць выклікаў, перад якімі стаіць супольнасць касцёла ў сучасным свеце. Пры гэтым папа Леў XIV, чалавек малітвы, глыбокай духоўнасці і сузірання, улюбёны ў святое пісанне і тэалагічную думку айцоў касцёла. Знамінальныя першыя словы, з якімі новаабраны папа звярнуўся да вернікаў каталіцкага касцёла і да ўсяго чалавецтва. Гэта было прывітанне міру, тое ж, з якім Хрыстус уваскрослы звярнуўся да сваіх вучняў. У сваім першым выступленні святы Отец падкрэсліў, як моцна патрэбны чалавецтву мір і згода, узаемаразуменне і павага, заснаваная на сапраўднай любові. Каб дасягнуць гэтага, неабходны дыялог і будаўніцтва мастоў. Цытуючы свайго духоўнага настаўніка святога Аўгустына, папа адзначыў, што хоча быць для нас біскупам, а разам з намі хрысціянінам. Ужо гэтыя першыя знакі дазваляюць бачыць у асобе папы Льва XIV добрага, адважнага і дасведчанага стырнавога чоўна Пятра на ўзбураных хвалях сучаснасці. Дарагія браты і сёстры, мы, як вернікі каталіцкага касцёла, прымаем гэты выбар з вялікай радасцю, у духу сыноўскай адданасці, безумоўнай вернасці і поўнай паслухмянасці. Моцна верым, што абранне папы з'яўляецца справай Духа Святога, які звышнатуральным чынам кіраваў рашэннямі калегій кардыналаў. І верым таксама, што пантыфікат чарговага наступніка святога апостала Пятра будзе дарам Божага провіду як для каталіцкага касцёла, так і для ўсяго чалавечага грамадства. Дзякуй усім вам, умілаваныя вернікі нашай дыяцэзіі, за тое, што вы падтрымлівалі асабістай руплівай малітвай калегію кардыналаў, сабраную на канклаве. У гэты гістарычны момант прашу кожнага з вас, дарагія браты і сёстры, абдарыць штодзённай малітвы за святога айца Льва XIV, а таксама ва ўсіх інтэнцыях, якія ён, як наступнік святога Пятра, носіць у сваім айцоўскім сэрцы. Ваш біскуп Уладзімір. Таксама паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння нядзеля добрага пастыра, пачатак тыдня малітваў па пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У аўторак прыпадае 77-я гадавіна мучаніцкай смерці ксяндза Валер'яна Голяка, пробашча нашай парафіі. Адна з інтэнцый святой імшы ў 9 гадзін будзе ахвяравана аб жыцці вечным для яго. Заахвочваем да супольнай малітвы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у аўторак успамін Маці Божай Фацімскай, у 8:30 гадзінкі да Маці Божай, у сераду свята святога Мацея апостала, у пятніцу успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. У чацвер, 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці, з 13 гадзін будзе магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту, у 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці. Таксама ў чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках у 14 гадзін. Дзякуем усім за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне.
Леонарда Мянткоўская, 72 гады, Ніна Галоўня, 80 гадоў, Надзея Ціханович, 87 гадоў, Тадэвуш Найрановскі, 82 гады, Андрей Мінко, 53 гады, Баляслаў Качан, 73 гады. І помолимся таксама за ксяндза Валеріяна Голяка. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло святловечнае, вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, вечнае, няхай няхай ім ім свеціць, свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым новораспачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай, памолімся аб шматлікіх дарах Духа Святога і патрэбных ласках для новаабранага папы Льва XIV, а таксама за дзяцей з нашай парафіі, якія сёння прынялі першы раз святую камунію. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская. Жадаем всім добрага тыдня і таксама пабожнага перажывання, радасць на сённяшняй нядзелі. І на гэты тыдзень, які распачынаем, прымем Божае благословленне. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуєм Пану Богу. Weselь się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się, nie wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony